Адпаведныя ўрачыстасці прайшлі на тэрыторыі ўсёй краіны. Супрацоўнікаў ведомства адзначылі граматамі і ўзнагародамі, аднак падарункі на гэтым не скончыліся. Старшы участковы інспектор міліцыі аддзела ўнутраных справ Гомельскага райвыканкама атрымаў новы службовы аўтамабіль ад міністра ўнутраных справ Рэспублікі Беларусь. Участковые инспектора милиции – это в первую очередь те сотрудники, которые находятся в прямом контакте с населением. Особенно те, которые обслуживают сельскую местность. Поэтому для улучшения их службы проводятся серьезные мероприятия, в том числе укрепляется материально-техническая база. Віктор Шыпко пачаў працаваць участковым у 2020 годзе. Спачатку абслугоўваў адзін з самых вялікіх адміністрацыйных участкаў у краіне, на якім пражывала каля 12,5 тысяч чалавек. Зараз у Віктара участак Шарпілаўскага сельсавета. Работа мае спецыфіку. Населеныя пункты аддалены адзін ад аднаго. Даны автомабіль павышанай праходзімасці, яму не страшны ні снег, ні грозы, ні дождь, ні слякаць. Поэтому гражданам всегда будзем прыязджаць вовремя і аказваць ту помощь, которую они ждут ад сотрудников органов внутренних дел. Участковы ўпэўнены, дзякуючы новаму транспарту павысіцца эфектыўнасць яго працы, а дапамога стане бліжэй да людзей.